Сапраўдны навагодні настрой уласнымі сіламі з падручных матэрыялаў чарговы раз дэманструюць удзельнікі творчага конкурса «Тэхнаёлка». У шэрагу сярэдніх спецыяльных навучальных устаноў тэхнічнага і тэхналагічнага профілю свае самыя смелыя вынаходніцкія ідэі спрабуюць рэалізаваць нават будучыя медыкі. Привлечение, то есть других учебных заведений к нам в этот конкурс показывает, что интерес, конкурс не пропадает. Много сегодня, скажем, мы видим, что производится промышленностью, но то, что сделано вот нашими руками, в нашей системе, стоит для того, чтобы появился сегодня в учебных заведениях арт-объект новогодний. Нават вялікая зала абласнога цэнтра інавацыйнай і тэхнічнай творчасці ў Пінску не змагла ўмясціць усе заяўленыя арт-аб'екты. З 300 прадстаўленых на абласны этап было выбрана 200. Аб узрастаючай папулярнасці конкурса сведчыць і рост колькасці удзельнікаў. За 6 гадоў яна павялічылася ўдвая. Это очень популярный конкурс, который стал уже доброй традицией. Ну и по растущему мастерству исполнительскому видно, насколько учащиеся, их преподаватели серьезно относятся к этому конкурсу. Ёлка з электронных плат – галоўны сімвал наступаючага года з корпуса ад кававаркі. Дынаміку дадае рухавік ад мікрахвалевай печы. Вынаходнікі з Лунінецкага палітэхнічнага каледжа за словамі машынабудавання добра знаёмы, таму экспанат максімальна інтэрактыўны. С Новым годом всех поздравить, непременно сам хочу. А гэты экспанат не толькі навагодні настрой створыць, але і дапаможа ў рэабілітацыі дзяцей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. От нашего центра представлены работы практически каждого педагога дополнительного образования с группой детей. Все стараются, все хотят воплотить какие-то определенные идеи, вот, чтобы экспонаты были интересны и полезны. Кожны з 200 экспанатаў прадстаўлены ў адной з 10 намінацый. Самая масавая – святочнае ўпрыгожванне, больш за 30 работ. Запатрабаваная намінацыя мультымедыя «Ёлка», а яшчэ ёлка ў стылі рэтра, хай-тэк і альтэрнатыўная. Нават ёлкам-трансформерам знайшлося месца на конкурсе, а ён, дарэчы, ўжо выходзіць на фінішную прамую. У панядзелак лепшыя праекты Брэсцкай вобласці адправяцца ў Мінск і будуць прадстаўлены на суд журы заключнага рэспубліканскага этапа.